Што стаіць за хамскімі рытуаламі Лукашэнкі? Чаго чакаць беларусам пасля яго нечаканай заявы, а таксама якую бяду адзначаюць сілавікі і чаму нічога не могуць з ёю зрабіць? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Шакуючыя словы Лукашэнкі і што за імі стаіць. Нядаўна шмат шуму нарабіла заява Лукашэнкі пра запрашэнне ў Беларусь соцень тысяч працоўных мігрантаў з Пакістана. І многія ўспрынялі гэта як чарговую дзікую ідэю ўлады. Маўляў, цяпер беларусаў будуць паціху замяняць пакістанцамі. Але ж ці сапраўды так адбудзецца і ці трэба гэта Лукашэнку на самай справе? Для пачатку трэба разумець, што Пакістан ніколі не ўваходзіў у спіс асноўных гандлёвых партнёраў Беларусі і наўрад ці можа ім стаць па шэрагу аб'ектыўных прычын. Тым не менш, жаданне Лукашэнкі наладзіць больш цесныя гандлёвыя сувязі з гэтай краінай зразумелае. Гэта хоць і далёкі, бедны рынак, але ўсё ж дастаткова вялікі, бо насельніцтва Пакістана складае больш за 240 мільёнаў чалавек. Атрымліваецца, што Пакістан Беларусі патрэбны больш, чым Беларусь Пакістану. І тут як бы ўсё лагічна. Але ж да чаго тут працоўная міграцыя? Ну, прадавайце пакістанцам трактары і хопіць. Навошта цягнуць іх у Беларусь? Справа ў тым, што сам урад Пакістана заахвочвае працоўную міграцыю, бо яму выгадна, калі людзі з'язджаюць на заробкі і пры гэтым высылаюць грошы сваім сем'ям, што застаюцца на радзіме. Але мігранты з Пакістана імкнуцца на заробкі ў багатыя мусульманскія краіны, а таксама ў ЗША, Великабрытанію і Еўрасаюз, бо там і вышэйшыя заробкі, і з англійскай мовай працу знайсці прасцей, чым у Беларусі. Да нас ім ехаць асабліва няма сэнсу, бо тут трэба вучыць і новую мову, і зарплаты у нас далёка не еўрапейскія. Таму ва ўсёй гэтай гісторыі магчымы нечаканы паварот. На думку аналітыка Александра Фрыдмана, гэты дэсант працоўных мігрантаў можа быць умовай самога пакістанскага боку для Лукашэнкі. Маўляў, нашы работнікі едуць да вас, а мы тады пускаем беларускія прадпрыемствы на наш рынок. Да таго ж, аналітык мяркуе, што сам Лукашенко не вельмі хацеў бы вырашаць праблемы ў эканоміцы прыёмам у Беларусі дзясяткаў тысяч пакістанцаў, бо ён усё ж разумее, якія праблемы гэта за сабой пацягне, у тым ліку і іміджавыя. Таму што беларусы хоць і талерантныя, але ўсё ж такая колькасць мігрантаў незаўважнай не застанецца. І вінаваціць у гэтым народ будзе асабіста Лукашэнку. Калі для Пакістана 150 тысяч чалавек гэта дробязі, то для Беларусі гэта вельмі шмат. Для параўнання, ў Германіі, дзе насельніцтва складае 84 мільёны чалавек, пражывае ўсяго толькі 150 тысяч грамадзян Пакістана. Да таго ж, у Беларусі банальна няма досведу інтэграцыі такой колькасці іншаземцаў. Ну і ёсць яшчэ смешны момант. Цягам апошніх 5 гадоў беларуская прапаганда палохае народ, што адбываецца так званая ісламізацыя Еўропы. Маўляў, у Еўрасаюзе ўжо не засталося еўрапейцаў, адны толькі мігранты. А тут бац, і Лукашенка асабіста абяцае завесці сотні тысяч такіх мігрантаў у Беларусь. Як адрэагуюць на гэта людзі, якія глядзяць БТ, прадказаць вельмі лёгка. Радавацца яны дакладна не будуць. Магчыма, словы словамі, абяцанні абяцаннямі, але ад рэальных дзеянняў Лукашенка паспрабуе неяк адхрысціцца. І калі ён усё ж пойдзе на гэты пакістанскі варыянт, то значыць, што сітуацыя сур'ёзная, і ён быў вымушаны пагадзіцца на чужыя умовы. Невырашальная праблема Лукашэнкі і 5-й дзень нараджэння за кратамі. Сёння спаўняецца 52 гады журналісту і палітвязню Андрэю Пачобуту. Ён быў затрыманы яшчэ ў сакавіку 21 года і пасля асуджаны на 8 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму. За кратамі Пачобута трымаюць без перадач і ў рэжыме інкамунікада, то бок ніякіх звестак не даходзіць ані яму, ані ад яго. Таксама журналіста пастаянна утрымліваюць у памяшканні камернага тыпу. Акрамя ўсяго іншага, Пачобут яшчэ і вядомы актывіст Саюза палякаў Беларусі, і цяпер менавіта Польшча намагаецца яго вызваліць. Палякі не хаваюць, што гэта іх галоўная умова для нармалізацыі адносінаў з беларускім рэжымам. Лукашенка гэта добра ведае, але ўпіраецца, бо ў яго сістэме каардынат вызвалення Пачобута такім чынам будзе значыць паразу і праяўленне слабасцей. У них одно сейчас. Почобут этот или как его там, это вечная проблема. И какая-то еще тема. Для того, чтобы разговаривать с нами, белорусы должны сделать это. Я говорю, да пошлите вы их, мы никому ничего не должны. Хотите, садимся, разговариваем. Не хотите, ну...
Але ж непублічныя перамовы наконт пачобута ідуць пастаянна, і час ад часу Лукашенко сам загаворвае на гэтую тэму. Апошні такі выпадак быў на нядаўнім суботніку пару дзён таму. В свое время мы им Почобутов, заберите, нет, отказались. А Почобут сказал, что я туда не поеду. У нас это записано все. И все нас упрекают, что мы притесняем кого-то. Никого мы не притесняем. Места всем хватает. Прычым звярніце ўвагу на адзін прынізлівы рытуал. Лукашенко няправільна вымаўляе прозвішча свайго закладніка. Кажа не Пачобут, а Пачабут. Прычым няма сумневаў, што ён дакладна ведае, куды ставіць націск і дакладна наўмысна і дэманстратыўна каверкае прозвішча журналіста. Гэта, дарэчы, яшчэ адзін званочак пра тое, як моцна Лукашенку бесіць і асоба Пачобута, і ўся сітуацыя вакол яго. Бо той жа танны прыём ён прымяняе і датычна іншых сваіх апанентаў, якія найбольш яго раздражняюць. Раней у публічных прамовах ён не раз каверкаў прозвішчы Латушкі і Ціханаўскай. Цяпер жа да іх дадаўся і Андрэй Пачобут. Акрамя таго, заява Лукашэнкі, як звычайна, не вельмі суадносіцца з рэчаіснасцю. Словы пра тое, што палякі не хочуць забіраць Пачобута, гэта адкрытая няпраўда. Словы, што Пачобут сам не хоча ехаць у Польшчу, банальная маніпуляцыя. Бо Лукашенко зноў жа не ў першы раз пра гэта паўтарае, але ж не прыводзіць ніякіх доказаў, а спытаць меркаванне самога Пачобута немагчыма, бо, як мы ўжо казалі, беларускія ўлады не даюць з ім звязацца. Загадкавая трагедыя атрымала яшчэ больш загадкавы працяг. Гісторыя наступная. Яшчэ ў лютым Мінчук паехаў адпачыць у санаторыі і знік. Вядома, што Казімір Квач, якому было 56 гадоў, 24 лютага засяліўся ў санаторыі Бух, які знаходзіцца ў Жабінкаўскім раёне Брэскай вобласці. Але праз 3 дні мужчына прапаў. З 27 лютага ён у сваім нумары не з'яўляўся і пазней быў абвешчаны ў вышук як зніклы. Цяпер жа сілавікі паведамілі, што нежывое цела мужчыны знайшлі ў рацэ Мухавец, паблізу вёскі Залузя Жабінкаўскага раёна. Што канкрэтна здарылася, незразумела. Улічваючы, што мужчына знік у лютым, малаверагодна, што ён палез купацца ў зімовую раку, але ж у паведамленні міліцыі падкрэсліваецца, прыкмет гвалтоўнай смерці на целе няма. Паказальныя навіны пра ціхую беларускую бяду. Калісьці міліцыя спрабавала ўвесці закон для супрацьдзеяння хатняму гвалту, але крыж на гэтай ініцыятыве паставіў асабіста Лукашенка, які назваў гэта дурасцю, што прыйшла з захаду. Таму хатнім агрэсарам пагражае адказнасць толькі калі яны наробяць сур'ёзных праблем. І, на жаль, часам так і адбываецца. Цяпер следчы камітэт расказаў ажно пра 3 выпадкі, якія адбыліся на Гомельшчыне ўсяго за адзін дзень. У першай сітуацыі нецвярозы 33-гадовы мужчына збіў швабрай жонку. Падчас экзекуцыі ў кватэры знаходзіліся 3 малых дзяцей. У выніку жанчыну шпіталізавалі з пераломамі рэбраў і пашкоджанымі лёгкімі, а на мужа завялі крыміналку за наўмысныя цяжкія цялесныя пашкоджанні, і цяпер яму пагражае да 8 гадоў калоніі. У другім выпадку п'яны мужчына ударыў сваю сужыцельку нажом і пагражаў ёй расправай, але яго будуць судзіць усяго толькі за пагрозу забойствам. Максімум, што пагражае мужчыну, гэта 3 гады калоніі. У апошняй гісторыі п'яны мужчына збіваў сваю каханую цягам некалькіх гадзін. У ход пайшлі не толькі кулакі, але і нож, малаток і нават сякера. Яго па выніку затрымалі, але якое абвінавачванне выставілі, пакуль невядома. Нагадаем, што ў Беларусі фіксуюць каля 80 тысяч выпадкаў хатняга гвалту штогод. А гэта значыць, штодня па ўсёй краіне адбываецца больш за 200 такіх выпадкаў. І гэта толькі афіцыйная міліцэйская статыстыка. То бок на справе сітуацыя яшчэ больш страшная. Сапраўдныя маштабы праблемы невядомыя, бо многія жанчыны не выклікаюць міліцыю, пакуль сітуацыя не дайшла да крайнасці, бо за рукапрыкладства без цяжкіх наступстваў мужчыну пасля адпусцяць з міліцыі, а значыць, ён вернецца дадому і працягне сваю страшную справу. Прасцей кажучы, праз упартае адмаўленнем Лукашэнкам праблемы атрымліваецца такі страшны парадокс. Як з'ява, хатні гвалт ёсць і з'яўляецца вялікай бядой, але ж законаў для таго, каб гэтую бяду спыніць, няма і не будзе. Яшчэ адной беларускай праблемай нечакана стала бульба. І цяпер за стратэгічным карняплодам сочаць нават людзі ў пагонах. Як заўважыў партал Флагшток, гомельскія мытнікі спынілі вываз 64 тонн бульбы ў Расію. Вось цытата з афіцыйнага паведамлення.
Два аўтамабілі пад кіраваннем грамадзян Расійскай Федэрацыі былі спыненыя пры правядзенні спецмерапрыемстваў на трасе М10 у Добружскім раёне. Агульны кошт выратаванай бульбы склаў каля 75 000 беларускіх рублёў. Прычына спробы правозу кантрабандных клубняў відавочная. У Беларусі кошт на бульбу замарожаны дзяржрэгуляваннем, а ў Расіі імкліва расце праз дэфіцыт. Чорная камедыя ў Брэсце. Жанчына афіцыйна памерла, а пасля ўваскросла з дапамогай суда. Жыхарка Брэста выклікала хуткую дапамогу для сваёй суседкі. Тая пасля сканала ў бальніцы, але ж у пасведчанні аб смерці наблыталі і замест даных памерлай упісалі звесткі суседкі, якая званіла ў хуткую. Сама жанчына даведалася, што афіцыйна лічыцца памерлай толькі калі прыйшла ў паліклініку. У выніку вырашаць сітуацыю давялося праз суд, які сваёй пастановай уваскрасіў жанчыну. Наколькі вы падобныя на афіцыйны партрэт сярэдняга беларуса? Белстат апублікаваў новыя даныя. Згодна з імі, у сярэднім беларусы пакідаюць у крамах амаль 28 рублёў на дзень, а дакладней 27 рублёў і 90 копеек. Дарэчы, гэтая сума вырасла больш, чым на рубель. У першым квартале 2024 года такія траты ацэньвалі ў 23 рублі і 70 копеек. Грызня сярод прыхільнікаў Лукашэнкі выйшла на новы ўзровень. Цяпер гэта сварка адных аматараў рускага свету з іншымі. Рыгор Азаронак накінуўся на віцебскую актывістку Эльвіру Мірсалімову, якая даўно вядомая сваімі прарасійскімі поглядамі. Але ж нядаўна яна адчула на сваёй скуры і рэпрэсіі, бо адсядзела 2 сутак у ізалятары часовага ўтрымання за рэпост і была аштрафаваная за адзіночны пікет. Азаронак назваў Мірсалімову агентам захаду, сяброўкай апазіцыі, а таксама чамусьці абазваў сваю ахвяру свіннёй-капілкай. Адзначым, што гэта ўжо новы віток раскола лукашэнкаўцаў. Раней абодва лагеры падтрымлівалі Лукашэнку, але палова была за якую-ніякую незалежнасць Беларусі, а другая палова за рускі свет. Цяпер жа, як бачым, ужо праўладныя прыхільнікі ўсяго рускага пачалі нападаць адно на аднаго. Беларусы працягваюць піць і забіваць. Цяпер бяда адбылася на Гомельшчыне. Там дачнік зайшоў у госці да мясцовага вяскоўца. Яны спачатку выпілі, а пасля пачаўся нейкі канфлікт. У выніку 77-гадовы вясковец кінуўся на госця з табурэткай і нажом. Ад атрыманых цялесных пашкоджанняў пацярпелы памёр на месцы. Агрэсар не разгубіўся і закапаў цела госця проста на сваім прысядзібным участку. Пазней сваякі загінулага забілі трывогу і да пошукаў далучыліся сілавікі, якія знайшлі цела і затрымалі забойцу. Цяпер пенсіянера чакае суд і працяглы тэрмін за кратамі, але нягледзячы на сур'ёзнае злачынства, найвышэйшая мера забойцу не пагражае. Па законе старэйшым за 65 гадоў людзям у Беларусі не прысуджаюць ані пажыццёвае зняволенне, ані расстрэл. Ну а цяпер наша любімая рубрыка без каментарыяў. Сёлета беларускія ўлады вырашылі ператварыць 9 мая ў нейкі аналаг навагодніх святаў. Падрыхтоўка пачалася за месяц, і чым далей, тым больш гэта ўсё ператвараецца ў тыповае пабедабесие, а часам пачынаецца зусім ужо нейкі цырк. Напрыклад, на Гродзеншчыне цяпер трактары ў палях афармляюць вось так. Утыкаюць у кабіну не толькі чырвона-зялёны сцяг, але і сцяг адной з дывізій савецкай чырвонай арміі, якая штурмавала Берлін. Беларуская загадка. Што беларускія чыноўнікі робяць з ноутбукамі, якія рэкламаваў Лукашенка? Яны іх дораць. І цяпер у прэзідэнта Зімбабве Эмерсана Мнангагвы не адзін, а ажно 2 ноутбукі «Гарызонт». Першы лэптоп беларускай вытворчасці яму уручыў тагачасны міністр замежных спраў Беларусі Сергей Алейнік. А сёлета ў Зімбабве прыехаў лукашэнкаўскі віцэ-прэм'ер Віктар Каранкевіч і таксама падарыў афрыканскаму кіраўніку беларускі ноутбук. Навошта Мнангагве 2 ноутбукі «Гарызонт» не паведамляецца. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.